Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Як кажуць дасведчаныя псіхолагі, не трэба дасканала вывучаць псіхалогію, проста чытайце Чэхава. І гэта, я думаю, сапраўды так, бо калі пасля спектакля вы вярнуліся дадому і задумаліся над нейкім жыццёвым пытаннем, то віншуем вас, вы атрымалі як асоба сапраўдны жыццёвы урок. Сёння у нас у гасцях Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Якуба Коласа. А працаваць для вас будуць сёння Сяржук Маркаў і Александр Камович. Гэта «Вячэрні Віцебск» і мы пачынаем. Шановныя тэлегледачы, сёння у нас у гасцях рэжысёр-пастаноўчык Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа Михаил Дмитриевич Краснобаев. Добрый вечер. Добрый вечер. Михаил Дмитриевич, адразу як прайшоў ваш сённяшні працоўны дзень у тэатры? Сёння у тэатры для творчага складу это выходны дзень. У вас выходны дзень. Нам пашчасціла, потому что ў іншы дзень, я так думаю, вас не дазвацца было. Добра, я думаю, што нашым гледачам будзе вельмі цікава зараз, калі, амаль што толькі што пачаўся новы тэатральны сезон. Гэта 89-й, так? 90. 90-й, гэта юбілейны сезон. 90-й тэатральны сезон. Якія прэм'еры чакаюць нашых жыхароў і гасцей, канешне ж? Мы мінулы сезон не будзем успамінаць. Зараз, заўтра буквально, я пачынаю працаваць над казкай «Снежная королева» по Шварцу. Это для малых дзетей? Да, новогодняя казочка такая. Шварца мы взяли как классичную, так сказать, пьесу, потому что шмат есть написанных пьес про «Снежную королеву». Потым Валерий Данилович Анисенко ставіць спектакль для моладзі Дианы Балыкі, пьеса «Белый анёл с черными крылами». Так, Потым, пасля Нового года, я буду распачынаць працу над спектаклем «Сымон Музыка» паводле Якуба Коласа. Я думаю, гэта так сімвалічна, таму што, наколькі я ведаю, вы таксама былі Сымонам у свой час. Так, гэта моя была наогул першая роля. 30 гадоў назад першая роля в этом тэатры была «Сымон Музыка». І той знакаміты спектакль, які паставіў Валерый Мазынскі. Але час прайшоў. І у вас ужо з'явілася нейкае уласнае адчуванне гэтага твора, і хочацца нешта сказаць сваё. Хочацца, таму што там вечныя тэмы. Якуб Колас – гэта такая анталогія беларускага жыцця, разумееце, цудоўныя вершы, цудоўны матэрыял. І хочацца дакрануцца ўжо ў якасці рэжысёра. Тым больш мне здаецца, што у нас ёсць цудоўны Сымон Музыка ў тэатры. Не скажаце? Не, пакуль не. Всё тайна. Да, тайна. Потым уже перад самым юбілеем будзе Валерий Данилович Анисенко «Каласы под серпом твоим» по Короткевичу и «Дядечкин сон» по Достоевскому, Сергей Куликовский прежде Зиминска ставит спектакль. Вот такие пакуль планы. Яшчэ наколькі я ведаю «Тени». Ёсць, так, это студэнтка дыпломная работа. Таму таксама гэта недзе туды пад вясну. А «Сымон Музыка» гэта мы ў гэтым сезоне побачым ці ўжо ў наступным? Гэта я недзе ў красавіку. У красавіку так уже павінна здацца, да. А для сябе ролю нейкую там пакінулі у гэтым спектаклі ці толькі як рэжысёр? Не, ведаеце, я некалі эксперыментировал з гэтым, так сказаць, і іграў і ставіў. Гэта добра на пачатку рэпетыцый, калі не трэба тлумачыць, што і як. Але потым, калі выходзіш на пляцоўку, у артыста вельмі шмат сваіх задач. І калі ты пачынаеш працаваць як артыст, ты ўжо не можаш працаваць як рэжысёр. Ты не бачыш, ты будзеш сачыць за партнёрамі, як яны працуюць, і сам не будзеш выконваць сваю работу. Гэта вельмі складана, гэта не проста. Для гэта трэба, каб уже нехта ў зале сядзеў і падказваў, падкарэкціроўваў цябе. Так што не, я думаю, што это розныя прафесіі, яны абедзве трэба займацца нечым адным і так сур'ёзна.
Конечно. Добра, а што зараз увогуле у тэатры, у рэпертуары тэатра пераважае? Камедыя ці драма? Што больш Ну, цягне гледача? Ну, не, глядач, конечно, больш на камедыю, На камедыю. масавы, так сказать, глядач ходзіць на камедыю. Вось якраз я про прэм'еру хочу сказать, прошлый сезон, это абсолютно вот таксама у концы красавіка. Шукаем тенора, я поставил комедию, ну... У нас будзе пазней сюжетик. Это... А, ну так, Я, мы бачили. у нас тайн няма, мы прыадкрыем адразу, так у нас будзе сюжет. Вось, так что комедия, конечно, запатрабавана больше, ну что тут казаць. Все-таки театр сур'ёзны, такі, скажем, такие, как люди приходили, думали, это все-таки такая крышечка элитарное мастацтва, никуда от этого не денешься. Но они все равно кажут так, что галоўная мэта тэатра – это выхаванне грамадства. Ну, конечно, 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 але выхаванне выхаваннем, але грошы зарабляць трэба, разумееце? Вось. Таму на камедыю ўсё ж, ну я думаю, што і таксама спектаклі па творах Владзіміра Караткевіча, я думаю, яны вельмі папулярныя і ў моладзі асабліва. Так, вось якраз адбылася, так сказаць, аднаўленне спектакля, вот Леонида не вернуцца на зямлю, потому что ён мало прайшоў, мы его нават на тэатральную прэмію возили в 2012 годзе, атрымалі прыз глядацкіх сімпатый. Вось. А потым ну, так сталася, што галоўныя героі сышлі з тэатра па розных прычынах. Вось. І ён не адыграны, он мала іграўся зусім, так сказать. І вось зараз у нас новая галоўная героіня Лена Шалепченко. Зноў не скажаце. І Тимур Жусупаў. Да не, вось яны ёсць. Так сказать. Там яшчэ было шмат уводаў, 8 уводаў спектаклі, это вельмі шмат, это практычна новы спектакль. Вось, таму я запрашаю, вось. Такая мелодрама. Ну, гэта мелодрама вельмі такі, канешне, напружаны твор. Ну, заўсёды у Караткевіча з экскурсам у гісторыю, разумееце? І гэтая сувязь з нашымі продкамі, што такое зямля, што такое любоў да зямлі, што такое гісторыя, гэта перапляценне вот этих лёсаў чалавечых. Это вельмі цікава, яны сапраўды так... І яго імкненне вось да ўсё ж такі ідэальных стасункаў, так, ну, паміж мужчынай і жанчынай. Конечно, ён такі рамантык, і, дарэчы, у Леонида не вернуцца на зямлю, гэта, ну, у нечым, это па раману нельга забыць. І ён даволі аўтабіяграфічны для Караткевіча. Гэта той час, калі ён вучыўся ў літаратурным інстытуце ў 58 годзе, і нават я знайшоў фотаздымак той выкладчыцы, якую ён кахаў, ён, конечно, пісаў пра сябе. Ну, гэта ён уже стварыў, так сказать, мастацкі твор, хаця там было крышачку па-іншаму. Это я вычытаў Адам Мальдзіс, ну, яго сябар, это наш, так сказать, пісьменнік, там, беларускі таксама крытык. Ён кажа, ну, Володя там наплёў. Не было такого. Ну, так. Ну, ён, конечно, мастацкі твор рабіў з такімі абагульненнямі і все такое. Михайло Дмитрович, вось мы крануліся тэмы выхавання тэатрам, так, і моладзі. Вось ці ідзе моладзь сёння ў тэатр, ці цікавіцца? Ну, ідзе, разумееце, заўсёды нельга сказаць, вот, дрэнны час, хорошы час. Моладзь заўсёды розная ёсць. Ёсць якая па пад'ездах, а ёсць якая ў тэатр ходзіць, разумееце? Ёсць цудоўныя маладыя людзі, проста цудоўныя. Я магу сказаць, што вельмі шмат маладых людзей, насамрэч больш нават, чым сталае пакаленне. Нікога зараз не хачу пакрыўдзіць, але і, скажам, на нейкія цікавыя рэчы, дзе трэба думаць, моладзі ўсё больш і больш, гэта не можа не радаваць. Конечно, конечно. Александр, я думаю, что так увагу на себе цягну, тому что не терпится про новины некие из интернета, так распавесці. Так, Сяржу, крыху раскажу вам про навіны. Ну і, напэўна, пачну з дажынак. Гэта такая тэма, галоўнае свята ўсіх аграрыяў. Яны адбыліся у Талачыне у мінулую суботу. Вялікае свята не толькі для вось аграрыяў, ну і, зразумела, для саміх месцішаў, таму што горад змяніўся, яго не пазнаць, новыя вуліцы, дарогі, дамы, адруканстраваныя школы, шмат чаго там. І цэнтр культуры сучасны новы адкрылі, і бібліятэка новая, парк, усё. Ну, вельмі цікава, прыгожа. Я лічу, што гэта, ну, такі добры пачатак для горада. Застанецца гэтая спадчына для моладзі. Дарэчы, да дажынак у Талачыне
спяклі каравай вагой у 150 кілаграмаў. Каравай 1,1 метра ў дыяметры, 1,2 метра ў вышыню. Вось такі велізарны, просто не ведаю, як назваць. Не адшчыпнуў. На жаль, не дазволілі. Ну, а далей, як гавораць у навінах, колькі слоў аб спорце. У Віцебску таксама на выходных адкрылася новая пляцоўка па стрит-воркауце. На новай пляцоўцы прайшлі майстар-класы і рэспубліканскія спаборніцтвы па стрит-воркауту. Дарэчы, у намінацыі сілавы фрыстайл перамог наш зямляк Дзяніс Ілюшко. Вось, віншуем. Добра, я лічу, што спартыўныя пляцоўкі гэта добра, калі моладзь займаецца. Аднак спорт гэта не толькі для маладых. У суботу таксама прайшоў міні-марафон для пажылых людзей. Вось. Удзельнічала ў ім 100 чалавек, якія дасягнулі залатога веку, некаторым было нават за 75. Ёсць да чаго імкнуцца, Александр? Ёсць. Спадзяюся, што у іх узросце я таксама буду такім жа актыўным. Нарэшце займуся спортам. Наогул спортам займацца ніколі і не рана, і не позна, галоўнае жаданне. Гэта, я думаю, пацвердзіць і самы здаровы партнёр нашай праграмы Віцебскі цэнтральны спартыўны комплекс. Ну і напрыканцы пакажам адно відэа, якое размясціў паляк на сваёй старонцы ў Фейсбуке і назваў яго «Беларускія механікі». Зараз рэжысёр нам пакажа. Вось адзін механік сядзіць каля выхлапной трубы, затыкае яе анучай. Ну і далей вось што адбываецца. Ён увесь чорны. Яго сябры зразумела смяюцца. Хто ж яшчэ? Бачыце, які грым, да? Так. Долі секунды і ўсё гатова ўжо. Здаецца, відэа пацешнае, аднак, ну, гэта відэа мае, ну, гэтыя спробы маюць нейкі такі карысныя Падтэкст, так? Падтэкст, так. Бо, ну, яны так правяралі глушитель пасля зваркі. Трэба падказаць нашым грымёрам, таму што ў тэнары грыміруюць пад Атэла. І доўга гэта час займае. Вось, Сеў каля трубы. І ўсё гатова. І ўсё. Ну, я прапаную нашым гледачам паглядзець нашу наступную рубрыку і даведацца, куды можна схадзіць, як пабавіць вольны час. Рубрика «Афіша». Партнер хорошего отдыха – туристическое агентство «Сагата Тур». Студенты художественно-графического факультета ВГУ имени Машерова представят выставку живописи и декоративно-прикладного искусства «У часе и просторы» в культурно-историческом комплексе «Золотое кольцо Витебска, Двина». На экспозиции представлены работы лучших молодых художников из кафедр начертательной геометрии, изобразительного и декоративно-прикладного искусства. Белорусский театр «Лялька» представляет интерактивную сказку для детей «Осторожно, Соня». Маленькая Соня остается дома одна и исследует все, что попадается ей на пути. А юным зрителям предстоит обучить Соню правилам безопасного поведения и предостеречь ее от опасностей. Парк культурно-массового отдыха имени Советской армии Мазурина приглашает посетить комплекс аттракционов и предоставляет все для семейного отдыха и хорошего настроения в пункте проката спортивного инвентаря по умеренным ценам. Парк работает с 10 до 17 часов. В кинотеатре «Дом кино» пройдет показ исторической драмы «Излечить страх». В основе сюжета картины лежит драматичная судьба хирурга и священнослужителя Валентина Война-Ясенецкого, святителя Луки. Он мог выставлять свои картины в лучших галереях мира, а стал мужицким врачом и жертвой политических репрессий. Талантливый врач – человек глубокой веры. Он успешно врачевал душу и тело людей в самые безбожные времена, не поступаясь своей совестью. Режиссер картины Александр Пархоменко. Арт-пространство Толстого 7 представляет персональную выставку экспериментальной живописи витебской художницы Валентины Ляхович в жанре трэш-культура. В этом году художница отметила свой 70-летний юбилей экспозицией ассоциативных, художественных и скульптурных инсталляций, созданных из самых неожиданных материалов – от проволоки до пенопласта. Партнер хорошего отдыха – туристическое агентство «Сагата Тур».
Шановні телеглядачі, наведвайте, калі ласка, мерапрыемствы нашага горада, пашырайце свой далегляд, і ўсё у вас будзе добра. Мы вяртаемся до нашай размовы. Михаил Дмитриевич, калі мы ўжо пачалі вось тэму моладзі, то ці ёсць нейкія думкі звяртацца да моладзі праз інтэрнэт, такую спробу зрабіць, выцягнуць іх з інтэрнэта сродкам таго ж інтэрнэта, напрыклад, зацягнуць неяк у тэатр? Не ведаю я, так сказать, потому что интернет — это интернет, театр — это живое, и нават картинка, снятая, так сказать, камерой, это уже іншае. Тут театр, магія театра ў тым заключаецца, што адбываецца вось зараз. Ты бачыш гэтага жывога чалавека, і з ім нешта адбываецца, і он цябе захоплівае. Ну, як у нейкіх рэкламных нейкіх рэчах, я не ведаю, трэба падумаць, можа быць, думка... Ну, напрыклад, зараз папулярныя ўсё ж такі пастаноўкі вось гэтыя, якія здымаюцца нават і аматарскімі там відэакамерамі, так выкладаюцца ў інтэрнэт, ну, знакамітых тэатраў там расійскіх і ленкамаўскія, напрыклад, і яны, ну, праглядаў вельмі шмат. І вось, можа, ёсць такая зацікаўленасць, паглядзеў у інтэрнэце, так, кавалачак нейкі, потым просто кавалачак, не ўвесь спектакль, і зацікавіць народ, каб ён прыйшоў. Я не зусім вас зразумеў, таму што мы пішам спектаклі, записываем практычна ўсе спектаклі, якасна, і запрашаем, так сказать, аператараў, вашых запрашаем аператараў, каб это якасна, таму што гэта, па-першае, гісторыя тэатра, па-другое, і гэта можна выкарыстоўваць, я думаю. Ну, трэба думаць, напэўна, гэта некая слушная думка ёсць. Трэба, так сказать, з часам неяк сам насам быць. Хочацца ці не, але трэба адпавядаць. Я хочу сказаць, вы ведаеце, наколькі час хутка мяняецца, сколькі ўсё мяняецца. Вот з'явіўся інтэрнэт, это нават 10 год назад это не тое было. А зараз, ну што, кнопку цісі, ты бачыш лепш. Зараз можна і онлайн-трансляцыю спектаклі зрабіць. Конечно. Вось табе і прэм'еры, і хадзіць не трэба нікуды. Можна нават і... Таму тут я не ведаю, куды дальше мы памкнемся, хотя театр уже колькі разоў казалі, што памрэ, кіно з'явілася, памрэ, то тэлебачанне з'явілася. Да, казалі, што і тэлебачанне будзе, не будзе ні кіно, ні тэатра. Не, здаецца, пакуль жывы чалавек, пакуль людзям трэба сабрацца разам. І калі разам, спектакль же по-другому ідзе. На пустую глядзельную залу, калі рэжысёр адзін там прагон, а калі зала яна подых дае, это, як кажуць, сотворчество. Вось у чым, я думаю, што людзі гэта адчуваюць, калі вось контакт усталёўваецца з артыстамі, і калі артыст это адчувае, калі ён узяў уже гледача і вядзе за сабой, і робіць з ім што хоча. Вось за гэтага артысты нашы бедныя за гэтую малую зарплату і працуюць, за гэты кайф, разумееце. Гэта як Олег Басілашвілі таксама казаў, што нават калі, ну, адбываюцца такія моманты, што калі актор не цягне вось, да, на сцэне, то нават гледачы дапамагаюць вось яму увайсці ў гэту ролю, ў гэты стан. Конечно, гэта вось гэты, ну, такі кайф. Не, тут это, так сказать, обмен энергиями такими. Это никуда не... Калі гэтага няма, значит, спектакля няма, мёртвую. Бывае, што неудалы спектакль, тэма не кранае. Это розныя прычыны бываюць. Але калі вось узнікае вось гэта, і нешта такое выкрысталізоўваецца, некая іскра з'яўляецца, вось гэта самы вялікі кайф, дзеля гэтага мы і працуем. Ну, это добра. І вось я пра выхаванне. Вось у гэтым выхаванні, калі все-таки тэатр — это эмацыянальная штука. І праз эмоцыю, не праз мазгі. Праз мазгі это можна ў школе навучыць. Сказаць, это дрэнна, гэта добра. Калі чалавек нешта адчуў, душа запрацавала, затрымцела нешта, это самае галоўнае. Вось это і будзе выхаванне. Так. Это так, ну, калі мы ўжо пачалі пра інтэрнэт і пра кавалачкі спектаклю, мы пачнем гэта, так, і прапануем нашым тэлегледачам паглядзець відэа са спектакля «Шукаем тэнара». Мне, вядома, прыйдзецца зрабіць аб'яву. Шановное господарство, сегодня Тита Морелли скончил жыццё самогубством. Тому вы не атрымаеце абяцанага задавальнення яго чароўных спеваў. Гэты фантастычны эгоіст вырашыў адправіцца ў рай, не падумаўшы пра нас грэшных. Я не побаюся гэтага слова, здрадзіў нам! Такой подлой здрады яшчэ не ведала сусветная гісторыя оперы.
Сэр. Ну, може, як-небудь атрымаецца сыграць спектакль, а? Отак, вядома. Мы можем посадить его на сцене и включить запись. Додамо пару реплик про то, як він був поранений в битві на Кіпрі. І будемо весь спектакль тягати його на носилках по сцені. Мне здається, вам треба супокоїться, а? Конечно, треба. Навошта нам два небожчики в одним номері готеля. Тільки подумай, який тут буде водар. Навіть наші тухлі креветки на сьогоднішнім урочистому прийомі ніщо в порівнянні. О! О! Давайте, спокойно подумаем, добре? Такой часом здарається. Ну, на вас нема вини, сэр. Просто надзвичайне обставини. Жудасний збіг околічностей. Усі зрозуміють, вони ж люди. Люди, скажеш, так само невдячні сильні! О! Я тут просто подумав, коли як-небудь тенор з нашого театру проспіває сьогодні Отелло, певно, розмір це не зауважить. Твар у чорному гримі, парик, толщенький костюм. Коли б мені сказали, що це був Нікіта Морелі, вони б не здогадалися. Ви так думаєте? О, так! Вони б овацію б йому наладили, б йому овацію б наладили. Так! Ні, сэр, ну не отрывается. Я ведаю. Остальные артисты будут верить, что это не он. Вядома. История тратить у газеты. І роз'юшена публіка мені повісить на першому слупі. Зрозуміло. Сэр, а коли б это был артист не из нашего театра, напевно, отрывало. Вони мене познають у 2 секунди. Не познають. Навіть і не думайте, сэр, ні. Чорний твар, парик. Да вы зварьятели, где Йона, где Яну? Макс. Да вы пожартовали, помарили, ну перестаньте, сэр. Я у тебе вірю, у тебе тримається. Да ну что вы, я и по-итальянску навіть говорить не умею. Тобі не треба буде по-італійську говорити. Тобі треба буде по-італійську співати. Сэр, да я не поверить, я умогу не тенор. Поверить. У тим, що є все, що небо не бачили, Макс. А я не чекайся, Макс. Ти хочеш це бачити, Макс? Я не бачить, Макс. Ти віриш у супати, ти не сам говорив. Я могу проспевать ее души. Що? Ти віриш, Макс? Цю партитуру я в тебе вірю. Сэр, да не робите этого, это помылка, я вам кажу, вы зварьятели, сэр. Так. Сэр, это ж Так, могу. Джулия. Подлог особый, криминальная справа, меня могут арестовать. Змовки ти! Я читав, все добре з ним, все, йому парад. А, аппаратку, он, правда, трошки помер, а так аппаратку. Ні, Жулія, не треба сюди підніматися. Заставайтеся там. Поднимитесь, Жулія, поднимитесь. Йому засмучений трошки своєю сваркою з жонкою. Думаю, будете лепш познайомитися з ним у театрі. Лев, я дома, Лев, познайомитесь на поминках. Так? Макс тут, з ним усе добре. Сэр, не робите это помылка. Не, забудьте, не. Макс, я тебе молю. Тебе мало? Я тебе на коленях прошу. 1000 глядачів зараз опранаються. Яны збираються на спектакль. Яны заплатили по $50 за квиток. Ты только подумай.
50 тысяч долларов. Да вы звар'ятели, ну. А мое житье, моя карьера, мои дети, все в твоих руках. Ну, та й чорт з вами. Будь-що буде. Я тебе этого не забуду. Тоже постарайтесь. Николь. Иди, брат. Ось так, дарагія тэлегледачы, мы вас крыху заінтрыгавалі і, як аказалі, запрашаем на спектакль. Кавалачак паказалі, але каб далей даведацца, чым гэта, з чаго пачалося і чым гэта скончылася, запрашаем у тэатр. Да нас прыйшла яшчэ адна шаноўная госця, гэта актрыса, вядучы майстар сцэны Святлана Жукоўская. Добрый дзень, вечар, добрый вечар. Ну, я не знаю, так, ці трэба здаровацца жанчына з мужчынай. Добрый вечар. Можна. Светлана, вы ўжо колькі 34-й год. 34-й год працуеце ў тэатры. Так. І вось падчас шматгадовай працы ў адным тэатры ці не было жадання, можа і не раз было жаданне крута неяк змяніць свой жыццёвы шлях? Ведаеце, былі, канешне, ў жыцці такія выпадкі, і было дадзена адтуль. Ну, так склалася, разумееце, я ўжо адказваю так на гэтую сітуацыю, што я ў гэтым тэатры, што мой Голливуд тут, я заўсёды так кажу. Канешне, былі такія моманты, но я ўсё ж таки думаю, што Господь Бог выбірае лепшай з усіх сітуацый, якія маглі б быць, разумееце? Таму, я думаю, усё на пользу. Все не просто так у моем жыцці, потому что выросла з маленькай некай вёсачцы, потым Гародня, потым Віцебск, потым Москва, потым ізноў да Потым зноў хаты. Голливуд. Да, потым ізноў да хаты Віцебск і Голливуд. Так што, не, я не шкадую. Так, по-моему, так трэба. Дарэчы, мы з ёй маленькімі дзецьмі жылі побач на Гродзеншчыне. Не ведалі гэтага. Сколькі там, 5 кіламетраў паміж нашымі вёскамі было. Гэта ўжо толькі сустрэліся тут. Так, самае цікавае, што нашыя бацькі сябравалі. Яго маці, мой бацька, яны ж настаўнікамі былі. Але ўсё роўно сустрэліся толькі. А мы сустрэліся і пазнаёміліся толькі тут у тэатры. Во як бывае Цікава. ў жыцці. Светлана, чаго вы чакаеце ад новага сезона, ад прэм'ер? Заўсёды, вы ведаеце, жывем мы з надзеяй. І кожны чалавек жыве з надзеяй, так? І што адносіцца і да тэатра, мне здаецца, што ўвесь тэатр жыве з надзеяй адчыніць, адкрыць нешта новае. Можа быць, старыя формы, я не ведаю, якія ўжо да нас былі знойдзены, я не ведаю. Але ўсё ж такі... Можна іх удасканаліць. Так, таму што мастак, ён бярэ п'есу, драматург яе напісаў, мастак яе бярэ. І калі ён зразумее тое, што хацеў гэты драматург, але у гэта укладзе нешта сваё, новае. Вось гэтай надзеі я жыву, што ўсё ж такі 90 год. Возьмеце, Сергей, што я думала? Для вечнасці 90 год нічога. Але калі браць чалавечае жыццё, гэта ўжо амаль і шмат. І таму, што я хочу сказаць, што настолькі шмат зроблена коласаўцамі гэтага тэатра, разумееце, за 90 год. Хто працаваў, хто зараз працуе, столькі напрацовак, вы просто не разумееце. І я думаю, што гэты сезон 90, ён будзе новы, непадобны і такі, я думаю, шчаслівы для кожнага. Я хочу, каб для кожнага коласаўца, разумееце, а таго чалавека, які робіць нам сапожкі, скажем так, і да галоўнага нашага кіраўніка. Разумееце, каб кожны быў у гэты 90-й год шчаслівым тэатры. Вось гэта хочацца. Ну так і будзе. Разумееце? Артысты,
на працу на пляцоўцы і кожны цэх, каб быў шчаслівы. Вот гэта жаданне маё асабістае. И не только на 90 год. Кожный год. Да, каб Были кожны все год. счастливые. Да, я думаю, что тэатр будзе вечный. Национальный академичный, да, Вечный. театр счастья. Так, вы знаете, что я про что думала, когда сюда шла? Я думала, все ж таки мы носьбиты, я скажу, артист это носьбит театра, а мы носьбиты нашей мовы, потому что нация – это мова. И мне, например, приемно, как мне отчулось то, что сядите Михаил Дмитриевич Краснобаев, я зараз скажу, кукушка хвалит петуха за то, что хвалит он кукушку. Но мне, например, вельми приемно, что Михаил Дмитриевич заўсёды рэпетыцыі праводзіць на беларускай мове, разумееце? І все на слуху, потому что асяроддзе не заўсёды гаворыць па-беларуску, а мы ў тэатры, коласаўцы, старэйшыны, амаль усе гавораць па-беларуску. Мы стараемся, і моладзь, слухаючы нас, таксама вывучае мову, разумееце, як это цудоўна. Ну і Анисенко Валерий Данилович таксама рэпетыцыі праводзіць па-беларуску, на беларускай мове. Вось мы прапануем вам таксама разам з намі паглядзець яшчэ адзін сюжэт, таму што мы выхоўваем нашых тэлегледачоў таксама цікавы сюжэт абавязкова на беларускай мове пра сядзібу Адамава у Лётцах. Добра. На беразе маляўнічага возера Лётцы ў 11 кіламетрах ад Віцебска месцяцца вёскі вялікія і малыя Лётцы. Гэты куточак здаўна вядомы цудоўнымі лекавымі ўласцівасцямі мясцовай вады. Таксама тут захавалася старажытнае гарадзішча на беразе возера пры ўпадзенні ракі Ужніца, рэшткі старой брукаванкі, часоў, калі гэта мясцовасць належала расійскай імперыі. І яшчэ адзін цікавы аб'ект, пра захаванне і аднаўленне якога дбаюць сёння краязнаўцы і мясцовыя жыхары. Гэта сядзіба вучонага батаніка Владимира Адамова. У вёску Вялікія Лётцы прыехаў яшчэ малады навукоўца на мяжы 19-20 стагоддзяў. Прыехаў з Петербургу, дзе скончыў фізіка-матэматычны факультэт універсітэта і працаваў пры батанічным кабінеце і асістэнтам на кафедры батанікі пры вышэйшых петраградскіх сельскагаспадарчых курсах. Вучоны быў добра знаёмы з вопытам замежных спецыялістаў у галіне батанікі. Пабываў у батанічных садах у Кенігсбергу, Парыжы, надрукаваў некалькі грунтоўных навуковых прац. Як мяркуюць даследчыкі, у Вялікія Лётцы Адамаў прыехаў у бацькоўскую сядзібу. У 1900 годзе малады батанік заклаў тут сад, пабудаваў цяпліцу, парнікі, стварыў бібліятэку і стаў займацца развядзеннем і вывучэннем лекавых і іншых раслін. Владимир Владимирович абменьваўся насеннем з айчыннымі і замежнымі батанічнымі арганізацыямі і нават выдаў 2 каталогі. Вынікам захапляльнай працы навукоўцы стаў адзін з найбольш вядомых у тыя часы ў Расіі Вялікалічанскі батанічны сад. У 1915 годзе ў калекцыях Адамава налічвалася звыш 1000 відаў шматгадовых раслін. Тут былі экземпляры з розных куточкаў паўднёвага паўшар'я, акліматызаваныя прадстаўнікі азіяцкай, заходнееўрапейскай і іншых флор. Тэрасы сада разгарнуліся да самага возера, а непадалёк ад сядзібы былі створаны штучныя вадаёмы. Асабліва ганарыўся батанік калекцыяй розных сартоў бэзу. Займаўся Владимир Адамаў і вывучэннем мясцовай флоры. Ён аўтар артыкулаў пра сады ў ваколіцах Віцебска, у тым ліку пра Бешанковіцкі і Бачэйкаўскі. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі, каб захаваць свой сад ад разбурэння і спусташэння, Адамаў прапанаваў перадаць яго новай уладзе на карысць асветніцкіх устаноў. Некаторы час гэта тэрыторыя была запаведнай зонай, а з восені 1923 года яе перадалі Віцебскаму сельскагаспадарчаму тэхнікуму. За гэты час частку раслін перавезлі ў Віцебскі батанічны сад. А велікалічанскі фларыст, геабатанік, дэндролаг Владимир Адамаў працягнуў сваю навуковую працу ў Мінску, а пасля ў Крыме ў знакамітым Нікітскім батанічным садзе. Імя Владимира Адамова ў Вялікіх Лётцах вядомае. Дагэтуль радуюць вока жыхароў пасёлка унікальныя расліны з ужо 100-гадовай гісторыяй. За домам выдатнага батаніка зараз даглядаюць настаўнікі мясцовай школы і краязнаўцы. І, верагодна, у будучым тут размесціцца музей знакамітага батаніка Владимира Адамова. Сябры, запрашаем вас у Вялікія Лётцы, каб ўласнымі вачыма паназіраць гэтую прыгажосць гэтай сядзібы.
А мы, ну, калі ўжо так у нас атрымалася, што і рэжысёр, і актрыса побач, то цікава Светлана, у вас запытацца, наколькі вы паслухмяны акцёр? Ну, як же тут адказаць так больш дасканала? Справа ў тым, што, як мне здаецца, што мастак, ён павінен выпрацоўваць індывідуальны нейкі погляд на ўсё, разумееце? І мы па прыродзе вольныя людзі, так? Але ёсць воля рэжысёра. Разумееце? Я магу напрыдумаць шмат усяго, літаратуры прачытаць, там усяго. Я памятаю, як мы з ім рэпеціравалі «Ладдзя роспачы», я іграла эту каралеву Бону. Я яму нагаварила, ён на мяне глядзіць, Света, не трэба мне пра прадзедушку, пра прабабушку, там, сыграй мне толькі вот тое, што я цябе прашу, і ўсё. І, канешне, я, як паслухмяная артыстка, я люблю рэжысёра, з якім працую, я влюбляюсь в него. Ну, тут уже хочаш, не хочаш, да? А трэба закахацца. Так, іначе на энергетычным узроўні нічога не атрымаецца. І я выконваю яго волю. Хаця, дзесьці там, на падсвядомым, так, все равно я пакідаю тое, што я напрацавала, тое, што я чытала, яно застаецца. Але я мужу пра гэта не кажу. А ці магчыма ўвогуле пераканаць рэжысёра, што ваше уласнае бачанне персонажа ці вобраза? Ведаеце, магчыма, таму што ўсё ж такі нараджэнне спектакля – гэта абаюдны працэс, гэта і рэжысёр, это і акцёр, это і мастак па свету, это і сцэнаграфія, і касцюмы. Калі ўсе твораць разам, разумееце, але вядзе рэжысёр, але ўсе разам. І бываюць такія моманты, што рэжысёры нас слухаюцца. І правяраюцца некалькі варыянтаў, 1, 2, 3, 4. І тады мае права, рэжысёр выбірае. І можа быць і твой варыянт, і я победил. Называется, я победил. Всялякое бывае. Тут тандем павінен быць заўсёды, таму што рэжысёр без добрага артыста нічога не зробіць. І які б не быў цудоўны артыст, ён без рэжысёра таксама. Я вось недавно мяне ўразіла такая, я не буду называць маскоўскі, цудоўны артыст. Я бачыў запіс спектакля, такі бездапаможны, таму што тут якраз вінаваты рэжысёр, артысты геніяльныя проста. Ну так, яны выконваюць волю. Вось і ўсё. І тут заўсёды тандем павінен быць. Для мяне заўсёды вельмі важна, што привнесет артыст у эту ролю. Это вельмі працэс такі, ты ведаеш толькі накірунак. Рэжысёр павінен абсалютна дакладна ведаць, куды і што. А ўжо астатняе, это складваецца, і што атрымоўваецца. Ну, гэта цяжка, пэўна, вельмі данесці сваё ўяўленне, так, да выканаўца ролі. Самае цікавае, першае адкрыццё маё рэжысёрскае было, калі я там пачынаў толькі першыя спектаклі працаваць, тое, што першая чытка, і кожны бачыць свой спектакль. Что з гэтым рабіць? І тады для мяне гэта крышачку такое адкрыццё было. Боже, так зразумела, мне ўсё зразумела, а яны ще адзін туды-сюды. Не, вось так трэба. Не, все роўно ты сваё перакануеш, але бывае артысты, так сказать, нешта такое дадае ў ролю і развівае, і нейкі паварот можа наадварот так атрымацца, што я заўсёды гэта чакаю з цікавасцю. Ну, калі не хапае нешта, тут уже как бы рэжысёрскія твои штучкі-дрючкі. Вось. Знаете, что можно? Я вот просто добавить хочу, коли читала гэтыя буклеты, там, значит, Смышляев, ён, значит, першы, які арганізаваў нашу трупу ў 26-м годзе, ён сказаў, што артист павінен маляваць сваім целам, разумееце? Я не думаю, што ён напісаў гэта буквально, береш цела і малюеш ім. Нет, ён меў на вазе і это, як это гаворыць, і думкі твае, у асноўным думкі, это і сэрца тваё. І, напрыклад, калі я хочу у вас нешта, Сергей, запытацца, у мяне ж усё цела цягнецца да вас, разумееце? Это і рукі ўсё. Ці я вот так запытаюсь, і што это будзе? Так і на сцэне. Павінен полностью артист удзельнічаць. Все працаваць і душой, і целом, усім адразу. І, галавой. У нас баш, я тебе перапыню. Толькі хацеў прапанаваць сюжэт, ну, калі ласка. Хвіліначку. Вось у наступным сюжэце мы бачылі Юлію Дубро, якая спадарожнічала. Вось мы, як журналісты, часцяком бываем у камандзіроўках, падарожнічаем. У вас, акрамя тэатру, вось хапае час? Ну, можа, насамрэч, на тыя ж падарожжы. Летам чым займаецеся? Хапае.
Михаил Борисович, может, вы откажете, то я что-то... Я взяла наогул первенство. такі лясны чалавек, так што я паляўнічы, так што... А зараз грибы. Ну і грибы, ну... Тихое поливание. Поляванне. Это самый анекдот цудоўны. Я не ведаю, што мне больш падабаецца. Ціха збіраць грибы ці ціхенька хадзіць з ножом па лесу. Добра, ну мы, можа, вернемся да гэтай тэмы, але ўсё ж такі зноў заінтрыгуем нашых гледачоў і паглядзім кавалачак са спектакля «Да трэціх пеўняў». Давайте. Твою мать! А гэта Гарыныч племяннічык мой Иваночка. Иваночка, повитайся с дядечком Горынычем. Добрый день, дядечки. Дядечка Горыныч. Як життё? Ну что? Ты ж чув, я племянник до тетки Ёшки в гости пришел. Что? Гостей будем жерти? Давай будем жерти гостей. Семью избираемся заводить. Деток так само жерти будем. Таточка называется. По-моему, он хамит. Нервуется, боится. Ладно, нет. Что? Что? Я зараз таки лангет покажу, таки лангет наладжу, что комусь не поздоровится. Теточка, где моя чаровная шабля? Голову надо кучу носить, а? Я зараз такое покажу, такое наладжу. Зовсім розхамився. Дурень, а нервовий. Я ж кажу, лангет. Шпана, я тебе зараз сам съем. Гляди, Ванька, гляди! Что, Ванька? Что, Ванька? Чего ванькать? Вечно когось не боимся, когось не опасаемся. Кожная гнида себе будет великое створение строить, а ты обмирай от страху. Не хочу хопить. Надокучила. А чого ти тут розсайдеш? По доветку. Яку довідку? Что я разумный. Ну, Ваня, ты попал. Танцевать умеешь? Умею, але не буду. А ён, по-моему, яшчэ і катэджыкі рубіць умее. Я ўздымала гэтую тэму. А ну, цыц, я нікому слова не давал. Ой, а батюк, ну уже нельга нічога сказаць. Нельга, базарненькі. Потанцуй, Ваня. Я не буду танцевать. Паважаныя сябры, сёння ўвечары мы вас зноўку і зноўку запрашаем, наведвайце, калі ласка, спектаклі нашага тэатра імя Якуба Коласа. І, Святлана, я вось ведаю, што вы вельмі добрая спявачка. Захапляецеся рамансамі. Адкуль гэта і з чаго пачалося? І таксама ёсць такія звесткі, што вы ўвогуле хацелі больш спяваць, чымсьці быць актрысай. Так было такое, але знаете, як бывае, што не ведаю, як гэта хоценька сказаць, трэба не здраджваць свае мары, разумееце? А я ў адзін момант у сілу сваіх абставін мабыць, здрадзіла ў нейкі момант, але я потым зноў вярнулася да гэтага, і я веру ў сваю мару, і таму я вярнулася да рамансаў, таму што нейкі ўжо жыццёвы вопыт ёсць, разумееце? Ось, і я гледача запрашаю на вечары рамансаў. Больш спявала там эстрадныя песні, сёння гэта не маё, маё рамансы. Гэта раскажы маленькім сюжэтам нейкую гісторыю жыцця, разумееце? А спяваю я ўжо па-іншаму, як актрыса спяваю, нейкая эстрадная выканаўца, як актрыса, і не шкадую пра гэта. Я думаю, рэжысёры таксама выкарыстоўваюць. Выкарыстоўваюць. Михаил Дмитрович выкарыстоўваў мяне таксама, дзякую яму за гэта. Дзякую за гэта. Спявала. Спявала. Бону, каралеву Бону, там на вершы Караткевіча.
Гэта асобы мір, гэта... Григорьевич написал цудоўную музыку, там песни были. Ну, атрымалось так, что вы и не здрадзілі. Не, может Вы- быть, вы спеваете? думаю, что не. Я ее вернула, гэтую Мару, и думаю, что все правильно я зрабіла. Может, так. Святлана, яшчэ такое правакацыйнае Ну. пытанне пра Міхася Дзмітравіча, можа. Вось як заўжды на малюнках і вось такіх карыкатурных уяўляецца рэжысёр, гэта такі дэспатычны чалавек, Не, які сам заўжды скажу. голасна крычыць. На рэпетыцыях гэта ўсё так, адбываецца вір, віхур, нешта ўсе ругаюцца, акцёры плачуць. Бывае всялякае, бывае, правда, я вам скажу. Але, знаете, як все рэжысёры розныя. Я сабе сказала такую установу. Полюбі рэжысёра, які ўзяў цябе ў спектакль свой. Полюбі. І зразумей яго, што ён хоча. Разумееце, гэта вялікі працэс, вялікі працэс. А Міхал Дмітрович, ён нават калі крычыць, я на яго не ругаюся. Калі закаханы ў чалавека, Ну хай так, крычыць, да? яго зло нейкае добрае, я не ведаю. Добрый змей Вы горы. просто усведамляеце, што гэтае каханне ўзаемнае. Я надеюся, што гэта, я вельмі шчаслівая, тому што пры маім жыцці, уже якім творчым, так, у мяне шмат было і ёсць цікавых рэжысёраў, это вопыт і рост. Калі б толькі з адным я працавала, можа быць, я так не напрацавала. А так я дзякую Бога за тое, што шмат падарыў мне Цікавых рэжысёраў, да і партнёраў. Так. А партнёраў тым больш. У нас вельмі цудоўная трупа. Толькі мы павінны, ведаеце, што павінны чуць мы рэжысёра, а рэжысёр нас, і ўсё адбудзецца, паверце. Ну, я думаю, так заўжды і бывае. Міхась Дмітрович, Ну, хочаш, не хочаш, а шлях адзін да аднога трэба шукаць. Так. Вось і ўсё. І калі у аднаго рэжысёра, здаецца, у Васілію, адказваючы на пытанне, што самае галоўнае для рэжысёра, ён сказаў цярпенне. Вот, цярпець усіх артыстаў, ты адзін Конечно. Даў задачи нам, да, рэжысёр сёння. Прыходзіць на заўтра, мы белыя лісты. Дзе тое цярпенне можа быць? Усё напіша. І ўсё па новай. Дзякуй, што знайшлі час прыйсці да нас. Я думаю, што прыйдуць да вас новыя гледачы, і пасля нашай праграмы таксама. Новых спектакляў вам, натхнення і вось дыялогу паміж гледачом і вамі, і ўсё атрымаецца. Мы, канешне ж, паслухаем сёння яшчэ і ў выкананні вашым і песню. А зараз мы зычым нашым гледачам, як заўжды, шчасця, здароўя, кахання і прапануем павесяліцца разам з Александром Карынманам у рубрыцы «Патрапь у тэлек». Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Друзья, сегодня наш оператор почему-то опоздал на съемки. Я надеюсь, начальство нас видит. Поэтому рубрика «Игра «Попади в телек» будет проходить в режиме селфи. Ладно, Александр Петрович, шучу, ё-моё. Давайте начинать. На вопросе «А что делать?» мы познакомились с этим молодым человеком. Как вас зовут? Никита. Никита, очень приятно. Скажите, пожалуйста, Никита, работаете, учитесь? Учусь. Учитесь где? Медунивер. То есть вы будущий кто? Стоматолог, доктор или... Доктор. У вас есть какая-то иерархия? Вот доктора, они прям круче, чем стоматология, вот эта вся фармацевтика, медицина, врач. Нету так? Нет. Все равны? Все равны. Все люди равны. Скажи, пожалуйста, ты на каком курсе? Второй курс, и уже примерно знаешь, чем будешь заниматься после университета? В какой узкой врачебной области ты будешь? Да, педиатр. То есть деток? Да, конечно, деток. Просто как вообще по маленькому ребенку определить, что у него болит? Ведь у него только одна реакция, он плачет. Вот как? Вот я приношу тебе свою дочь. Она плачет. И все. Что у нее болит? Не знаю. В первую очередь, что нужно сделать? Посмотреть. Да, посмотреть, пустой ли памперс, в первую очередь. Да. Я дам ей конфетку и успокою. Маленькому ребенку ты дашь конфетку до года? А, до года? Я придумаю что-нибудь. Там разберемся. Ты покажешь ей свой диплом. Она сразу посмеется. Потом покажешь расчетный лист.
Она еще раз Она еще сильнее посмеется. Да, и успокоиться. Вот, в принципе, как наши доктора могут врачевать. Всего лишь просто рассказывать, сколько они зарабатывают. Хотя, в принципе, это дело благое и заслуживает уважения. Вот. Поэтому вы очень уважаемый человек, и сегодня вы заслуживали вот это все время право попасть в телевизор и воспользоваться эфиром нашего телеканала. Спасибо. Как угодно. У нас есть вот такой крутой лук появился, можно стрельбануть вот сюда, можно просто ударить поворотом, а можно кинуть в кольцо. Поворотом. Ничего себе, блин. Это второй дивизион Барселоны, похоже, у нас сегодня. Я хочу передать прием всем, но я хочу поздравить с днем рождения вот этого молодого человека. Вова, с днем рождения тебя! Всего самого наилучшего тебе! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Владимир! Happy birthday to you! Здравствуйте, как вас зовут? Здравствуйте. Меня зовут Светлана Владимировна Туренкова. Вот так у меня забрали микрофон, я уже понял, что вы у меня сейчас будете брать интервью. Возможно, Человек просто решил переквалифицироваться и стать ведущим на телевидении. Да. Ну почему бы и нет? Где вы работаете? Я работаю у суши. В суши? Да. Умеете крутить? Ну, конечно. Ну, не то, что крутить и развозить, и людям, как говорится, удовольствие составлять. Ну, суши – это японская кухня. Да. Вы не задумывались о том, чтобы сделать какие-нибудь фирменные белорусские суши? Будем работать над этим. Например, я вам предлагаю завернуть что-нибудь в драник. Драник? Картошку в драник, вот и суши. Ну почему? Нет. Можно что-нибудь такое еще... Что можно в драник завернуть? Ну, в драник можно завернуть... Можно грибы сделать, драник с грибами. Ну, в общем, блюд очень много. Много идей у нас теперь для нового меню. Конечно. Давайте тогда мы просто кого-нибудь поздравим, передадим приветы, Да, что угодно. сегодня День матери. Поздравляю, во-первых, свою мать, Семенову Веру Федоровну. И, ну, конечно, всех-всех матерей, которые у нас в Витебске есть. Вот. Желаю всем счастья, здоровья, ну и всего-всего. Всего того, чего они хотят. Попади-ка, парень в телек, попади-ка, Если бы эту рубрику вел такой вот какой-нибудь неформал в 14 лет, примерно такие бы у нас были песни. А я уже бывалый, но не сильно. Поэтому иногда такие песни встречаются. Это рубрика «Игра «Попади в телек», оставайтесь с нами. Сегодня у нас конкурс на самую короткую стрижку, и в нем побеждает... Вот он! Как зовут? Евгений. Ярик. Евгений и Ярик. Скажите, пожалуйста, чем занимаются по жизни два здоровых кабана Евгений и Ярик? Учимся, живем. Да. Да, классно. Ребята, вас когда-нибудь уже показывали по телевизору? Нет. Показывали в программе «Криминальная Россия»? Да. Чрезвычайные ситуации. Ясно. Сегодня вас покажут в юмористической рубрике «Попади в телек». Мы попадаем в телек, передаем привет, поздравляем друзей, прикалываемся, читаем рэп, танцуем, поем, целуем вон тех девчонок, если захотим, прямо на камеру. Сюда они отвернулись. Ладно, потом. Они не имеют права вам отказать, вы телезвезды. В общем, ну чтобы попасть туда, попасть в телеэкран, нужно, смотрите, попасть в прямом смысле в одну из наших 3 мишеней. Ты попал в телек, молоток, красавец, держи лук. Хорош, в уголочек, давай 5. Вы попали в телек. Удачи, успехов в учебе, не болейте. Привет всем знакомым. Да, вот. Ну все, я даже не знаю, даже что вам сказать. Все, давай, пошли. Вот объясни, зачем ты так коротко постригся? Это стильно, модно, молодежь. Да, стильно, модно, молодежь. И главное, что за волосы не схватишь, да? Да, и тем более в армию. В армию скоро. Вот, с этого и надо было начинать. Молодцы, вы попали в телек и в армию. Это была рубрика «Попади в Каренмана», «Попади в телек», но получилось, как вы сами можете наблюдать, «Попади в Каренмана». Пойду как-нибудь доставать из головы стрелу. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Добра, щастя і здоров'я. І вам так само.
А зараз пошуткую з вами трішечку. Шепотёном лес зеленый выросло до наших ног, только сердце у неспокойных поеднать ніяк не змог. Разошлися наши мары, быццам хвали на воде, и сховало солнце хмары, не сустреться больше нигде. А стежинка каля речки крапивою заросла. Ну, конечно, наша спречка помилковою была. А стежинка каля речки крапивою заросла. Ну, конечно, наша спречка помилковою была. Лес зеленый, лес сосновый, тихий свет каден былых, пригадає наші слови і напомнить нам про їх. А недоречне кохання над дежурком синій змрок. От зустрічі до розстання тільки позик, тільки крок. А стежинка каля речки крапивою заросла. Ну, конечно, наша спречка помилковою була. А стежинка каля речки крапивою заросла. Ну, конечно, наша спречка помилковою була. Боже, что я роблю? Ой, Боже. Только ветер там гуляет, где ходили мы с тобой. Больше гитара не спевая, голос стиснутый тугой. А стежинка каля речки крапивою заросла. Ну, конечно, наша спречка помилковою была. А стежинка каля речки крапивою заросла. Ну, конечно, наша спречка помилковою была. А стежинка каля речки крапивою заросла. Ну, конечно, и наша спречка помилковою была. Ой, что я роблю? Дякую. Все? Дякую, дякую.